Новый температурный рекорд у Пінску і залівы на Гомельшчыне. На паседжанні ААН Беларусь заявила пра ўкраінскае паходжанне дрона, што атакаваў аўтобус з дзецьмі на Браншчыне. Нечаканая фіаска Нямецчыны ў гульні з Парагваем. Пра гэтыя ды іншыя падзеі аўторка 30 чэрвеня апавядзём у кароткім выданні навінаў. Вітаю! У Пінску зафіксавалі новы тэмпературны рэкорд. Там слупок тэрмометра учора падняўся да плюс 40,4 градуса. Пры гэтым у некаторых рэгіёнах краіны анамальная спёка змянілася моцным навальнічым фронтам. Гэтак у Гомельскай вобласці без электрычнасці ў выніку непагадзе засталіся 18 населеных пунктаў. Прычынай сталіся абрывы правадоў і пашкоджанні электралінію праз паваленыя дрэвы. Найбольш пацярпелі Гомельскі, Жлобінскі і Лоюскі раёны. У Будакашалёўскім раёне абрынуўся цялятнік. Пад заваламі аказаліся 33 цяляці. Таксама ратавальнікі здзейснілі мінімум 29 выездаў на распілоўванне паваленых у выніку непагадзі дрэваў. Стыхія закранула і Магілёўшчыну. У Бабруйскім раёне пашкоджаныя 9 аўтамабіляў і 2 будынкі. И что? Это была дорога. Ну вот, это дорога. А дороги нет. Мы не можем, мы не попадем даже домой. Пры гэтым МНС папярэджвае, неспрыяльныя ўмовы надвор'я захаваюцца і сёння. Паветра прагрэецца да плюс 27 градусаў на паўночным краіне і да 37 на поўдні. Лукашенко працягвае сваю так званую працяглую камандзіроўку. Учора ў Пекіне адбыліся афіцыйныя і неафіцыйныя сустрэчы з кіраўніком КНР Сі Цзіньпінам, а сёння раніцу ён наведаў Пекінскі універсітэт. Іншых пунктаў азіяцкага турне Лукашэнкі ягоная прэсавая служба не раскрывае. Ці звязаны візіт Лукашэнкі да кіраўніка КНР з нядаўнімі перамовамі на Валдаі з Пуцінам і ультыматумам ад Уладзіміра Зяленскага. У эфіры студыі Белсат разважаў палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк» Александр Класкоўскі. Гэты візіт быў запланаваны раней, і Лукашенко ж анансаваў свой далёкі ваяж, доўгую камандзіроўку, проста краіны не называў. Іншая рэч, што, канечне, беларускі аўтакрат, напэўна ж, я думаю, скарыстаў гэты візіт, каб сапраўды апеляваць да жалезнага брата, бо даўно гэта не сёння, не ўчора, даўно ўжо Лукашенко спрабуе ў Кітаі знайсці нейкую такую супрацьвагу імперскаму гэтаму ціску ці экспансіі, ці занадта вялікай залежнасці ад Расіі. Пекіну недарэчы, каб вайна прыходзіла ў Беларусь. Таму цалкам магчыма, што вось жалезны брат паўшчувае трошкі, паўплывае на старэйшага брата, як называе Лукашенко, Пуціна, каб той усё ж такі не перагінаў з уцягваннем Беларусі ў гэту вайну. Беларусь клікала экстранае паседжанне Рады бяспекі ААН пасля інцыдэнту з аўтобусам у Бранскай вобласці. Тады ў выніку ўдару дрону загінула цяжарная жанчына. Яшчэ некалькі дзяцей атрымалі раненні. На паседжанні прадстаўнік Беларусі Валянцін Рыбакоў заявіў, што беспілотнік тыпу «Дартс» з выбуховым рэчывам належаў Украіне. Маўляў, на месцы трагедыі таксама знайшліся рэчы, маркіраваныя па-ўкраінску, у тым ліку блок з дэтанатарам. ААН асудзілі любыя удары па мірным насельніцтве і цывільнай інфраструктуры. Аднак адначасова з гэтым падкрэслілі, што арганізацыя не мае незалежнага пацвярджэння абставінаў здарэння. Прадстаўнікі расійскай дэлегацыі абвінавацілі ў атацы Украіну, назвалі інцыдэнт тэрактам і раскрытыкавалі ААН за адмову наўпрост асудзіць Кіеў. Украіна, ў сваю чаргу, датычнасць да атакі адмаўляе і кажа аб правакацыі з боку Расіі. Інцыдэнт, пра які ішла гаворка на паседжанні ААН, адбыўся 17 чэрвеня. Тады ў аўтобус з беларускімі дзецьмі, што ехалі на адпачынак у Расію, трапіў дрон. Загінула жонка трэнера, што суправаджала каманду. Мужчына атрымаў траўмы, былі раненыя і 5 дзяцей. Усіх іх шпіталізавалі, медыкі ацэньваюць іхны стан як стабільны.
Журналіста Дзяніса Івашына вярнулі з жудзінскай турмы ў магілёўскую калонію нумар 15. Там ён адбываў пакаранне і раней, да пераводу ў турму 3 гады таму. Родныя ўжо атрымалі першыя лісты. З іх стала вядома, што журналіст пакуль у каранціне не займаецца фізкультурай і, цытата, захоўвае сябе ў ашчадным рэжыме. Паводле жонкі журналіста Вольгі, навіна пра перавод мужа ў магілёўскую калонію выклікала ў яе трывогу, бо раней ён сістэматычна падаваўся там ціску і катавання. Вязня збівалі і кідалі ў штрафны ізалятар. Разам з паведамленнем пра перавод адміністрацыя калоніі даслала інфармацыю, што пасля лютага 2030 года Івашын зможа прэтэндаваць на умоўна-дэтэрміновае вызваленне, калі паводле фармулёўкі ўладаў дакажа сваё выпраўленне. У айчыннай адукацыі з'явіцца новая адзіная навукова-метадычная структура. Пастанову аб стварэнні Акадэміі нацыянальнай адукацыі напярэдадні падпісаў кіраўнік ураду Александр Турчын. Новая структура паўстане на базе дзейнай Акадэміі адукацыі пры далучэнні Рэспубліканскага інстытуту прафесійнай адукацыі і Рэспубліканскага інстытуту вышэйшай школы. Яна будзе займацца навукова-метадычным суправаджэннем усіх узроўняў адукацыі, ад дашкольнай да вышэйшай, а таксама сістэму дадатковай адукацыі дзяцей, моладзі і дарослых. У сферы адказнасці Акадэміі нацыянальнай вышэйшай адукацыі будзе таксама падрыхтоўка педагагічных кадраў і падвышэнне кваліфікацыі, зазначае прэсавая служба ўраду. У Беларусі могуць заблакаваць працу чарговага замежнага сервісу. Гэтым разам пад забарону можа трапіць найбуйнейшая музычная стрымінгавая пляцоўка Spotify. Ініцыятарам магчымага блакавання сервісу выступае Міністэрства падаткаў і збораў. Там сцвярджаюць, што Spotify мусіць заплаціць падатак на прыбытак ад беларускіх карыстальнікаў. І пакуль запазычанасць не будзе зліквідаваная, працу сервісу ў Беларусі абмяжуюць. Калі менавіта можа быць прынятае рашэнне пра блакаванне, ў ведамстве не паведамілі. Spotify – найбуйнейшы ў свеце стрымінгавы сервіс з музыкаю і падкастамі. Яго штомесячная аўдыторыя складае звыш 760 мільёнаў карыстальнікаў па ўсім свеце, з якіх амаль 300 мільёнаў платныя падпіснікі. Аўдыёбібліятэка Spotify налічвае больш за 100 мільёнаў песень, падкастаў і аўдыёкніг. Медыкі апавялі пра стан здароўя пацярпелых у жорсткім ДТЗ з удзелам маршруткі і тралейбуса ў Менску. 6 асобаў застаюцца ў шпіталях чэрапна-мазгавымі траўмамі, пераломамі і рванымі ранамі. Медыкі ацэньваюць стан пацярпелых як сярэдняй цяжкасці. Здарэнне адбылося напярэдадні на скрыжаванні праспекту Дзяржынскага і вуліцы Алібегава. 37-гадовы кіроўца маршруткі «Мерседес» з невядомых прычынаў пратараніў тралейбус, які спыніўся на прыпынку. Пацярпелі пасажыры абодвух транспартавых сродкаў. Агулам 8 чалавек. 2 з іх медыкі надалі дапамогу на месцы. Аднаго з пасажыраў маршруткі заціснула ў салоне. Вызваляць яго давялося з дапамогой спецыяльнага інструмента МНС. Прычыны здарэння цяпер высвятляюцца следчымі. Сталіся вядомыя яшчэ 3 зборныя удзельніцы 1/8 фіналу чэмпіянату свету па футболе. Усе 3 матчы гульнёвага дня мелі надзвычай напружаны сцэнар і драматычную развязку. Гэтак зборная Марока толькі на злёце асноўнага часу зраўняла лік у матчы з Нідерландамі, пасля чаго ў серыі пенальці афрыканцы прайшлі далей. А 5-разовыя чэмпіёны свету зборная Бразіліі сутыкнуліся з несаступлівасцю японцаў. Зламаць супраціў самураю пентакампіёны здолелі толькі за хвіліну да таго, як гульня мусіла перацячы ў дадатковы час. Але галоўнай сенсацыяй дня сталася фіаска каманды Нямецчыны. Да матчу з Парагваем тыя падыходзілі ў статусе яўнага фаварыту, але за асноўны дадатковы час маглі здабыць толькі нічыю 1-1. А ў серыі пенальці паўднёваамерыканцы былі мацнейшыя і бундесманшафт кіруецца дадому. Пра развіццё падзеяў павядуць мае калегі ў вечаровым выданні «Аб'ектыву» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.